Добры дзень, мае даражэнькія. Чым жа я займаюся сёння? А сёння ў мяне такая добрая хатняя справа. Я сёння сяжу ў цёплым памяшканні на куханьке ў сябе з сястрою. Во, і варожым. Над чым жа мы варожым? Зараз я пакажу. Варожым мы над чаранкамі пеларгоній. Трэба нам усё перабраць, дзесьці что-то памяняць вадзічку. Усіх мы памянялі вадзічку. Вось бачыце. Столькі трэба, каб атрымаць добрыя чаранкі, не вельмі много трэба наліваць вады для гэтых чараночкаў. А некоторые вось мы пачысцілі, бачыце, тут можа падгніваць які-то чараночак. Мы пачысцілі и положили подсушиться. Не, конечно, мы огонь запальваць не будем. Не, яны так просто сушатся, просто у нас месца не хапае. Не звяртайце ўвагу, бывае, вось і лісцік падсушваецца, калі чаранок пускае карэнчыкі, але ж ўсё бывае, всё бывае. Это не значит, что чараночак уже пропал. І вельмі-вельмі радасна, калі мы назіраем вось такое. Ну, здесь его показать вам побольше, каб было видно. Вось там уже ёсць карэнчыкі. Зараз я покажу другую. Во, вось, бачыце? Так, сфокусируйся. А ну-ка сфокусируйся. Яшчэ, о, бачыце, якія карэнчыкі? Гэта мы отложим, такія чараночкі мы отложиваем уже и будем садить у зямельку. А потым сюды на вакешка ко мне. Хай подрастае, каб вы потым у мяне заказвалі гэтыя чараночкі. Вельмі много у мяне всяких сортов, так что пішыце, каго это цікавіць. Пішыце, мои даражэнькія. Будуць і у вас такія прыгажосці. Рэчы, чаранок па-беларуску гэта тронка. Вось буду вместе з вами вучыць беларускую мову, каб размаўляць правільна. Тронкі пеларгоній. Я заготавливаю сёння тронкі пеларгоній. Хочу запомніць. А мова мне патрэбна беларуская для таго, каб валодаць двумя мовамі адразу. Гаворыць, той, хто валодае двумя мовамі, той отодвигае ад сябе хваробу Альцгеймера. Будем, а як-то по-беларускі надеяться. Напишите мне, калі ласка, ў каментарыях.